Пу уяўляе себе ну по своей психхаологии ладаром свету знаете ён же ён же зараз так на шахматнай дожджцы он упіваецца гэтым і не не кажыце что ён там шизофреник он не шизофреник это такі человек это сатана не шизофреник это сатана это тып человекаа ты прасесятым імперцагэбіста які выхаваны не на малаку на крыві что адбываецца на Украіне это холакост украінца іх вынішаюць як нацыю. З усімі сярэднявечнымі э, методдаами вывозят насельніцтва 800 тысяч вывезлі. Ну так же Алексей михайлович рабіў так царь Іван ёр рабіў вывозят дзяцей, каб стварыць мамилюка ў пот. это ж, это ж вот тая сярэднявечная палітыка, потом вынішчаюць гарады, вынішаюць інфраструктуру, вынішчаюць людзей. Этодыщи толькі пачатак. І вот. таму для украінцаў павінна быць толькі перамога і пытанне, якая перамога? Перамога, калі яны ну допустим выганяць, допустим дай божа, выганяць іх за межы свай краіны так но адбудзецца нейкі там, але Росія останецца. калі не будзе Пін будзе другі які-будзь, Рапутін так будзе пакуль астаецца Росея астаецца гэты мордар і войнана не скончыцца А калі будуць скажем выгнаныя за межы Украіны захад павядзець такім чынам пачнуць белых Перамовы з новым режимом можа быть новая новая какая-небуд асоба пачынаюць зніжаць санкцыі а Украіна будзе як паляць цьмую лежаць в грузах Вот і план маршала тут не зробіш тому что сітуацыя войныны А што будзе потым, калі б допустим значитчыць я закончу думку Праммоога можа быць толькі тады, калі мордар калі будзе разбіты. Ка будзе разбіты мордар, калі сівы дэмакратычныя украінскія і там амерыканскі усе будуць у Маскве і калі будзе нюрненскі працэс над бандытамі Бо вот толькі тады магчыма Пмога. Ка гэта не здарыцца, это будзе вечная гнилая вайна і вечная будзе бесканечная. Пакуль не знішчыць вот гэтага змея нічога не атрымаецца. Нельга каб так было як у двадцатым годзе, калі успышка была нацыянальнай сведамасці, пасаджаныя былі люзі ў турму выгнаныя, не было каму ўятьць на сябе. і агентура пачала кіраваць масамі, вадзіць іх да стэвы, Чаго іх вашшлі да стэлы, А що там такое?то ж поле? Е Преззідэнции президента Усоввет есть все есть домурау калі вы хочете яіць уваду Таму это такая справа якая не павінна больше паўтарыться и таму мы объявили что о выпадку крызісной ситуации беларускі национальный секретаат объявля себя альтернативўным урадам приезжаю у Беларусь и будзе проводять адповедныя дзені по захаваннию незалежности белеларусі дзяржаўных структур і будзе мець падтрымку і будзе мець вялікую падтрымку. Я яшчэ ўдакладню там що тут круяцца уселякія такія рэчы там стварэння год гаворыць стварэнне там ураду на выгнанні ўсё яны гавораць грантаў не даюць все глупасці так так не ствараецца як яны думаюць. Вот. Гэта арганізацыя ў вот такой дзейснай арганізацыя павінна 5-7 чалавек быць на максімум 9,на яна не дзейнічае. Там, дзе галасуюць, там нічога не дзейнічае.. Вот. А вакол іх будуць камісіі, будуць структуры, будуць як, як ты, як кажуць міністэрствы. Бо першасная задача будзе это стварыць цэнтральную выбарчую камісію і пачаць выбары ў парламент, вярнуць канстытуцыі 94 -го года. Някіх прэзідэнтаў больш не павінна быць. От, за что агентура гэта вмагається каб навісці новыя выборы выбратьць нового прэзідэнта не можа быць ніякого больш прэзідэнта вот тым больш этожо кажуць вопыт показав чаму не можнаось і гэтая тэрмін гэта он разлічаны но месца на 6 это такі стандартны тэрмін такі урад будзе карыстацца рэвалюцыйнай легітымнасцю яго ніхто не выбіраў, ён не мае легітымнасці, Але у выніку то што трэба ратаваць дзяржаву народ і ён бярэ гэта адказнасць адказнасць на сябе і карыстаецца рэвалюцыйнай легітымнасцю пры падтрымцы людзей. І гэта вядома у міжнароднай палітыцы. Нхто не скажа, што там хунта прайшла не што не, это вядома, То выразна ставится задача правесці выбары, стварыць камісію, правесці выбары адпаведныя, все і тады парламент выбірае урад і все ідзе таким шляхам якім яно пачыналася ў 90-х годах вот вот что да тысяч нацыянального вызвольнага руху это пакуль што як кажуць ну не нарадзілася яно яно ёсць ужо яно ўжо ёсць нават тое что, адбываются гэтыя вот на чыгунцы это з рухи это то все вы можете прачытаць у наших работах з 14 -го года ўсё то ўсё рыхтавалася это про гэта все было сказано колькі група яна быць паколькі чалавек і что там цяпер пишут некоторые хто там что ну можете чытаць можете можыця верыць это не так вот там ўсё гэта існуе вот і зараз, Н беларусы разумныя, яны кажуць, не хочуць подставляць сваю галаву пад ідыётцкую дубіну, але грамадства спея. І Націнаны вызвольны рух- это адзіны рух, рух за нацыю, за нацыянальную незалежнасць, за нацыальную свободу, за культуру, замову, от толькі ён створіць державу і створіць демократыю. Таму што сама нацыя- это демократычная з'ява, дэмакратыя паявілася тадыка імперіі рушыліся ў Еўропе калі вясна народу была вот тады дэмакратыі появились разам з нацыямі вот тому вось э, э, гэта задача яна стаіць і глядзіце яны гэта адчуваюць вот па сённяшні дзень здаецца, ая жудасная вайна, гэта да? то, што адбываецца і яны ўзмацняюць рэпрэсіі, выступае Лашэнка, патрабуе, каб рэпрэсію змацнелі. Пра саюзуў, пачалі ўжо там мэтага і Божа мой бухвоства, там ус усіх пачалі саджа, саджаць у камеры. ідзе барацьба з нацыяй з народам хная задача мосскква штурхая этого выходхау не мае кажуць задушыць усё живое усё беларускае нават ужо па этнічнай прыкмеце будзе это все весцісь. тое самае будзе накраіне. вот гэта трэба разумець им, им, это некалі один украінскі журналіст правильно сказал хная задача узят тэрыторыю, знічыць народ І калі э, думаешь что 40 мільёнаў знічыць немагчыма это помылка это россия голодадаор кольки забрал мільёнов 10 миллионовільов и казахстане праводзіили голодадаор вот тому цяпер другие сродки а что шичение отбылося ну маленькая краина кто я абараню кто за кто разумеў что там отбылосям насельніцтва 250 тысяч нішчыли и сярод их 50 тысяч детей трагедыия и бандыту поставили на чале якія стварылі бандыскую армію, якая асаістай этой самой гвардай Пуціна павінна быць на выпадак так сказаць. Ну мы бачым что-то за гвардыя так сказаць, Але задумка была такая.. Таму вот. Тому... до да этого трэба адносіцца вельмі сур'ёзна і разумець, что только нацияя, только беларуская мова, только Б беларускаская незалежнасць толькі, толькі усведомлення своей існаці, своей культурнай існасці с своей дэнтычнасці с своейй солідарнасці бо мы живем на гэтай земле і яна ў наших руках мы павіны это наш дом распараджаться не карыстацца э, разнымі агентурнымі і не карыстацыя кажуць доводамі і п психхалогія акупантаў і э, колонізаторраў Гэта продолжае працягваецца вот 26 год фактычна жылі у стане анабіёза савецкаго і это вата это вот цалки яны яны рэпрадуцировались мы рэпрадукцыі атрымалі вату у якасці неверыяятных разумееется это небяспечная зрава з'ява калі вельмі доўга адбываецца акупацыя цэвое пакаленне вырос вот калі па акупацыя была чану 710 гадоў скажем все ша... там пне пухдзейнічала а калі яна доўга адбываецца то вырастая бо люди жывуць годами жывуць векам а народ жыве пакаленнямі і вот вельмі небяспечна что 27 гадоў было такое такая вот гннюсназява народ нельга ненавідзець его можна толькі любіць я растлумачу чаму гэтая пазіцыя супярэчыць не толькі на маральных, маральным адносінам і фактычным палітычным, бо фактычная палітыччная ў Беларусій яна акупаваная, яна была пад унутранай акупацыяй. Лукашенко это зздраднік, он праводзіў антнародную палітыку. Але гэта таксама не адпавядае юрыдычным нормам, якія прынятыя ва ўсім свеце. Ніколі не можна абвінавачваць ахвяру. Ахвяра не ёсць вінавата. Ахвяра не нясе адказнасці, вас подкаў бандит и сказал давай грошай и набі вам морду а вы не супраціўляліся так кто вам на суде скажа ча ж вы не супраціўляліся вы виноваты воттре было супраціўляться такую ніколі не бывае ні, ні не я ни у одной юрыдычнай структуры ахвяра коли яна абсолютно не супраціўляется калі жанчыну якую гвалцяить она не супраціўляется насполохалась ддрацвела что яна виноватая и на не виноватая Злачынца той, які агрэсар, які это зрабіў. это элементторная юрыдычная норма. Хаця б у гэтым разбірайцеся. І вот такія вот неафіты паяўляюцца і пачынаюць тут варыць пра калектыўную адказнасць, там пра што народ не даспеў да до іхнага высокого разумення хоць бы мову вывушылі. Так вот уін справа, Таму перш, чым нешта сказаць трэба нешта ведаць. А калі не ведаеш павучыся, пачытай, все напісана, ёсць разумныя людзі. і э, гэтая э, плынь, якая паявілася по па абвінавачванню народа, яна падтрымліваецца агентурай. у краіне падм гавораць людзі ну, якія мала разбіраюцца пад ээмцыямі, але кіруе то гэта агентура і не толькі на акраіне, ва ўсім свельце. Вы ж поглядеце что адбываецца да сапраўды это эсстонский універсітэт тарту не прымаць беларусаў это дыскрымінация на якой подставе у чым вы их обвінавачиваете где ваша дэмакратыя где ваши каштоўнасці двойные не думаюць вот гэтым не думаюць ідзе агульная лень вот значит якая падтрымліваецца русской агентурай на захадзе на вельмі моцная вот а значит это несшчасный народ які зараз утаптали убили у, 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 у турму там больш тысячи чалавек паліць зняволеных у іх яшчэ обвінавачюць что не вінаватыя что іх арыштавалі што в іх б'юць слуххайте это абсурд это абсурд просто вот вот это трэба разумець і потым трэба себе абаранять свой народ трэба абараняць і трэба яго любіць калі у вас бацька калека скажем так Ён есці у яго яда з рота вывалваецца і вы что яго будете ненавідзець крытыкаваць что ну, ты так... То вы можете яму памагшы і толькі тады калі вы его любитіе вот так і з народом другого народа нема друг другого няма Так что гэта важные моменты якія нам беларусам трэба ўсвядомяць, калі мы гаворым пра нацыянальнавызвольны рух. ад чаго мы вызваляемся не толькі ад акупантаў ад мордара, але і ад той ідэалогіі э, этой брыдкай дрэннай якую яны накінулі ў мазгі людзям і ад этого трэба збаўляцца вычысіць сваю галаву ад нечасці. Пакуль мордар не будзе знішчання, пакуль не будзе разбіта імперія, імперія, напевна разваліцца куль не будзе нюленскі працэс над лачынцами яны больш страшнейшые чым гітлеры Ну так пакуль что еще няма концлагерраў дзе людзей забіваюць но мінулае что было канцлагерна вот Таму я бачу вот так э, э, сітуацыю А цяпер цяпер трэба усімі сіламі дапамагаць украінцам вот і нашим на партнерам якія там воююць трэба каваць наш сілы у беларусы Вось таксама супраціў павінен быць павінна набірацца кажуць розуму і вытрымки каб нас это мордар не знішчыў вот мы живвем у цяжкі час які вымагае смелых людзей ёсць у нас вот і пакуль что война парасьба с мордером пераможам будзе другое то заканчэнне можа быть каб супакоіць там ці не супакалі атрымаецца конечно тых людей якія ў двадцатым годзе мільёны людей якія подпісаліся за новых так бы моіць асобаў not ну, я читаю каментарці допіса наша гледача подднікам Масіму які піша нагадаю ўсім хто гоніць на ціханоўскую я навіть не пра ўладу а пра новыя выбары у якіх дарэчы мог бы паўдзельнічаць і спадар зянон але я про інша восьось я не выключаю Што вы кажу что тое что вы кажаце у дачыненні да ўсіх этихх новых палітыкаў а, там пачынаючы от тихоханоўскай до да, латушки цапкалы бабарыкі ўсіх астатніх што яны там мелі дачыненне до да расійскіх структураў что гэта стаўленнікі агенты там з на заданні гэтак далей гэтак далей але час прайшоў тады мы уже былі для хваленца тоже в свой час быў але потым зрабіў тое что зрабіў можа і тут можа яны уже не Можа ўжо можна ім паерыць. Гэта пытанне будучыня будзе прыняты закон аблюстрацыях, можа быць розным. Таму вот. што на ўкраіне таксама поўная агентура у іх няма закона аблюстрацыях і нічога не зробяць. Вот у чым справа. Таму і тут, што датычыць то пытанняпадара Макссіма, значитчыць яно некоррэтна пастаўлена ціганаўскай за выбары, за якія выбары, за выбары прэзідэнта. Вот. паві быць прэзідэнт, ну натуральна, можна ў бабарыку падняць можна, што это не можа быць выбару прэзідэнта, калі э, агентура і рускія грошы і ўсё калі яны э, маніпулююць і робяць кажуць усё, што ім трэба. Вот калі будзе выбары парламента, там 2006 депутатаў по канстытуцыі. Вот э, тут праблема, што б не рабілі, усе роўна будуць люди, якія маюць сваю думку, якія по-другому будуць фракцыі, парламент не дас магчымасцю варыць дыктатуры. Што б тамні было, створаць урад, ну такікі будзе, ну не будзе этого маразму. Вот калі пайсці на прэзідэнцкія выбары, тады амаль гарантавана, што Росія тут сыграе сваю другую партыю. І усё гэта, што я гавару, і Лаушка і эта група, віленска не все-то ведаюць але не все равно гавораць ад одно то одно тое тому что задання такое потому чтоначай Ро россияя не можа ўлезці у нашу палітыку толькі праз прэзідэнта мы у верховным советвеце катэгарычна мы взмагаліся некалькі гадоў каб не увесці прэзідэнцкую сістэму бо мы ведалі что будзе і рэшце рээш на гэтым настала российская палітычная сіст системаа лукашэненко туды ездзі все и у зрабілі что просто механічна ўвялеты раз разделва прэзідэнства ў канстытуцы констытуцыя была зроблена под парляманскуюсп республикубліку вот и провялі і далей усё пашло вот калі б гэтага не было калі б засталася б констытуцыя парляментская каб не вялі гэты раздел і не выбиралі прэзідэнта не было б ни лукашэнкінікко быў бы парламент які выбраў бы урад, Дрэнны добры які ён быў ну не был вот такой дзікасці Вот это не было б вар'ятаў ва ўладзе. Вот уім справа. Так от, яны вот яны хочуць паўтаріць. ты вот лёзунгху расейцаў можемм повторіць. Вот так вот не хош паўтаріць. І вот у гэтым уся і сутнасць. Так што трэба просто разумець, пра што яны гавораць.